Працяг гісторыі пра Ганну, Васіля, Хадоську і іншых герояў палескай хронікі будзе ў гэтым відэа. Прапаную паслухаць пераказ рамана Івана Мельжа «Подых навальніцы». Падзеі адбываюцца праз 3 гады пасля вяселля Ганны і Яўхіма, і гэта канец 20-х гадоў 20-го стагоддзя. І зноў пара касавіцы, жыхары вёскі Курані збіраюцца ехаць на балота касіць. Руплівы гаспадар, стары глушак, адным з першых уладаваў свой воз. І цяпер ён з Яўхімам чакаў толькі старую глушачыху і Ганну. Ганна выйшла з хаты апошняй з дзіцём на руках. І вось яны ўжо сядзяць у возе, едуць, праязджаюць міма хаты Васіля, і Ганна кідае позірк. Заўважае спачатку Володьку, а потым самого Васіля. Затым яна бачыць жонку Васіля, Маню, якая корпаецца ля воза. Тут жа Ганна як бы суцяшае сябе, успамінаючы, што ў вёсцы гаварылі, быццам бы незадаволены Васіль сваёй Маняй. І як аказваецца пазней, гэта праўда. Калі Васіль пазней косіць на балоце траву, ён кідае позірк у бок сваёй Мані і думае непрыхільна. Не выспалася, як заўжды. Маня ў гэты час сядзіць на траве і корміць малога сына. Васіль узяў у жонкі дачку заможнага гаспадара Пракопа. Разам з жонкай ён атрымаў палоску добрай зямлі ля цагельні. Цяпер Васіль цвёрда стаяў на нагах, у яго была добрая гаспадарка, ён будаваў новую хату, і здавалася, усё было ў Васіля, як ён і марыў. Вось толькі яго Маня была не такой прыгожай, спраўнай і любай, як Ганна. Пакуль працягвалася касавіца, куранёўцы фактычна жылі на лозе. Яны там працавалі і начавалі. На наступны дзень Ганна заўважыла, што яе дачушка Верачка нейкая невясёлая, дыхае цяжка, дзяўчынка захварэла. І ўжо ноччу Ганна не спала. Набліжалася навальніца, і ў водблесках маланак твар дачушкі здаваўся Ганне жахліва белым. Дзяўчынцы лягчэй не станавілася, і на наступны дзень усе зноў узяліся за працу, касілі траву, сушылі, зграбалі сена, вось толькі у Ганны граблі валіліся з рук. Яна ўсё падбягала да калыскі і ўглядалася ў тварык Верашкі. Спадзявалася, што дзяўчынцы вось-вось стане лягчэй. Хтосьці параіў адвезці малую да доктара ў Юровічы, і Ганна гатова была ехаць зараз жа, аднак Яўхім сказаў, што пачакаем яшчэ крыху. Стары глушак быў незадаволены, вось жа не дагледзела дзіця, а тут праца стаіць, сена гніе. У выніку дзяўчынка перажыла яшчэ адну ноч, а незадоўга да ўсходу сонца яна перастала дыхаць. Калі Хадоська даведалася пра Ганніну бяду, нечакана для сябе яна падумала, што Бог іх пакараў. Хадоську успомніла, як яна сама вырашыла пазбавіцца ад свайго ненароджанага дзіцяці, потым трапіла ў Юровіцкую бальніцу, ляжала там доўга, згарала ад сораму і крыўды. Яна адчувала сябе вінаватай перад бацькамі і нават хацела не вяртацца больш у бацькоўскі дом, так і застацца тут, у Юровічах, магчыма, знайсці якую-небудзь працу, але бацькі і слухаць пра гэта не захацелі. Яны ні слова не сказалі Хадосцы пра тое, што ведаюць пра яе бяду. Хаця, канешне ж, ведалі і ўсе ў Куранях, у вёсцы нічога не схаваеш. Яшчэ пакуль Хадоська ляжала ў бальніцы, да яе заходзіў Хоня. Потым, калі яна ўжо была дома, завітаў таксама і Міканор. Аднак Хадоська пазбягала людзей, і час да яе цяпер праходзіў альбо ў працы, альбо ў розных занятках з роднымі брацікамі і сястрычкамі. Пра Яўхіма яна амаль не думала, ні нянавісці да яго не адчувала, ні кахання, пра Ганну таксама не ўспамінала. Аднойчы ранкам на лузе з'явілася таратайка, і прыпынілася яна каля надзела Міканора. Той, хто прыехаў, скінуў гарадскі пінжак, падышоў да намеціка, узяў касу і накіраваўся да травы касіць. Гэта быў старшыня райвыканкама Апейка, і вяскоўцы здзівіліся, чаго гэта ён прыехаў. Не пра палітыку расказваць, а нібы проста касой памахаць. А вечарам многія з цікаўнасцю пацягнуліся да Міканоровага агеньчыка. Там Апейка расказваў пра новую сельскагаспадарчую тэхніку, бульбакапалку, касілку. Проста дзівая гэтая тэхніка палягчае жыццё сялян. Але ж каштуе яна, напэўна, дорага, хтосьці заўважыў. Апейка пагадзіўся, што аднаму бедняку не купіць. Тады загаварылі пра калгасы, і гэтая тэма была балючая для куранёўцаў. Большасць не пагаджалася уступаць у калгасы і весці так званую калектыўную гаспадарку. Адмовіцца ад свайго жывёла, ад свайго надзела, аб'яднаць усё гэта гучала неяк дзіка і незразумела. Тады Міканор паставіў пытанне так: той, хто смелы і гатовы уступіць сёння, арганізуем калгас зараз жа. Такую прапанову падтрымалі толькі 6 гаспадароў: Хоня, Алёша, Хведар, Дамецік, Зайчык і Грыбок.
Міканор узначаліў калгас. А старому глушаку на самай справе шкода было ўнучку, але і асабліва бедаваць не было калі, бо тут такое побач рабілася. Усё, што нажыў, неўзабаве магло знікнуць. Халімон Глушак вельмі моцна змяніўся знешне за апошнія гады. Ён быццам бы сушэў яшчэ больш, сагнуўся, пасівеў, і толькі тхарыныя вочы, здавалася, глядзелі упарта і нязломна. Ледзьве не кожную ноч яму сніўся адзін і той жа сон, быццам бы ён едзе па дарозе з гары і ляцець так моцна, што аж дух сцінае ад жаху. Ён хоча спыніць коні, але у руках няма моцы. Хоча саскочыць, але не можа. І тут ён заўсёды прачынаўся і пачынаў маліцца. Цяпер ужо Глушак не быў лепшым і ўсімі паважаным гаспадаром у вёсцы, ён лічыўся эксплуататарам і кулаком. І вось у чарговы раз на Глушака налажылі непамерны сельскагаспадарчы падатак. Ён вырашыў паспрабаваць дабіцца справядлівасці, звярнуўся да прадстаўнікоў мясцовай улады. Апейка яму раздражнёна адказаў: рабочым, гарадам, чырвонай арміі патрэбен хлеб, патрэбна вельмі шмат хлеба, каб выканаць пяцігодку. І пасля гэтай размовы з апейкам Глушак быў літаральна аслеплены злосцю, карміў усялякую нечысць, бальшавікоў, салдат, якія, калі што не так, у цябе яшчэ і штык усадзяць. Глушак вельмі баяўся таго, што будзе заўтра, і толькі робячы, ён нібы спакайнеў. А затым надышла пара жніва, і ўдзельнікі толькі што створанага калгаса разам выйшлі ў поле працаваць. Астатнія, тыя, што працавалі асобна на сваіх надзелах, з недаверам паглядалі на калгасаўцаў, нават пасмейваліся з іх. А потым, калі жніво завяршылася, калгасаўцы пачалі аб'ядноўваць маёмасць. І на заклік зайчыка уступіць у калгас сарока, якая разам са многімі іншымі назірала за тым, што дзеялася збоку, адказала, як звычайна, прымаўкамі: паспытай, які смак, а потым і нам дай знак, як соладка будзе, уся каманда прыбудзе. Зайчык сказаў, што галоўны ў гэтай справе асмеліцца, а мясцовы аратар і палітык Андрэй Руды заўважыў, што граматнаму чалавеку цяжка рашыцца, бо ён вельмі шмат думае, а вось няграматнаму лягчэй кінуцца ў авантуру з галавой. Калі ў хлеўдах ведра калгасаўцы зводзілі сваіх кароў, у вачах Міканоравай маці стаялі слёзы. Шкода ёй было сваёй кароўкі. Яна ўспамінала, як цешылася, калі толькі-толькі купіла яе, але не магла ж да міціха пайсці супраць свайго сына, старшыні калгаса. А у хлеў да хоні калгасаўцы зводзілі ўсіх сваіх коней. І тут аказалася, што і жывёле перспектыва жыць у адным будынку пад адным дахам быццам бы і не зусім даспадобы. У нейкі момант хонева кабыла угрызла Міканоравага каня. І старшыня калгаса аджартаваўся, быццам бы і ў жывёл, як у людзей, характар пакуль што аднаасобніцкі, але над гэтым яны будуць працаваць. Потым куранёўцы ў сваіх хатах абмяркоўвалі ўсё, што яны ўбачылі, і доўга ў гэты вечар не магла заснуць таксама і Хадоська. Справа ў тым, што Хоня даўно прапанаваў Хадосцы жаніцца, і ён падыходзіў да яе і так, і гэта, калі Хадоська ўсё не давала станоўчага адказа. Да таго ж яе бацька, нібыта Ігнат, таксама не пагаджаўся аддаваць дачку за гэтага бедняка. А вось цяпер Хоня ўзяў і уступіў калгас, а Хадоська ж яго папярэджвала, каб пра калгас нават і не думаў. Аднойчы Андрэй Руды сказаў Міканору, што ён усё-такі рашыўся і гатовы уступіць у калгас. Вось толькі трэба, каб яму працу далі якую-небудзь інтэлігентную. Напрыклад, бухгалтарам альбо кладушчыком. Неяк папрасіўся ў калгас і Сцяпан Глушак, але яго не ўзялі, не маглі ўзяць, таму што ён быў сынам кулака, сацыяльна варожага элемента. У хуткім часе Міканор раздабыў для калгаса новую тэхніку, веялку, і гэта ўжо было пэўнае дасягненне, і цяпер заставалася вырашыць пытанне з зямлёй. Міканор хацеў дамовіцца з апейкам, каб калгасу выдзелілі найлепшую зямлю і не якую-небудзь іншую, а менавіта тую, што каля цагельні. А потым мы даведваемся крыху больш пра тое, хто такі старшыня райвыканкама апейка. Ён ваяваў і быў двойчы ранены, затым працаваў сакратаром і старшынёй сельвыканкама, потым быў накіраваны на курсы ў Гомель, пасля якіх стаў сельскім настаўнікам. У апейкі быў брат Саўчык, і калісьці паміж ім былі вельмі добрыя шчырыя ўзаемаадносіны, але цяпер яны ненавідзелі адзін аднаго. І справа ў тым, што Саўчык быў ворагам савецкай улады, кулаком. Апейка быў жанаты, і вось ужо 8 год яны з жонкай жылі добра, і ў іх было двое дзяцей, сын Володя і дачка Ніна. Да апейкі часта звярталіся жыхары раёна, прыходзілі са сваімі скаргамі, надзеямі, цяжка даваліся апейкі
апейку гэтыя прыёмы грамадзян, але гэта была частка яго працы. І вось аднойчы да яго прыйшлі вясковыя дзеці, прыйшлі, каб папрасіць за свайго настаўніка. Настаўніка іх аб'явілі ворагам, таму што калісьці ён служыў у царскай арміі, быў царскім афіцэрам. Аднак дзеці запэўнівалі, што іх настаўнік заўсёды стаяў на баку савецкай улады і увогуле ён вельмі добры настаўнік, трэба вярнуць яго ў школу. Апейка ўжо ведаў пра гэтую гісторыю. Ведаў ён таксама пра тое, што данос на гэтага настаўніка напісаў хутчэй за ўсё хтосьці са сваіх, але зрабіць тут нічога было нельга. Затым завітаў Сцяпан Глушак і расказаў апейку, што спрабаваў уладкавацца ў вадавіцкую камуну, але яго не ўзялі як сына кулака. Апейка, размаўляючы са Сцяпанам, падумаў, што талковы хлопец, чулая душа, і ён вырашыў дапамагчы Сцяпану, паабяцаў, што дапаможа яму уладкавацца ў камуну. А затым завіталі маці і сястра аднаго з былых вучняў апейкі. Яны паказалі апейку артыкул у мінскай газеце. У гэтым артыкуле пісалася, што беларускі паэт Алесь Маёвы нацыянал-дэмакрат, гэта значыць вораг. Гэта паклёп нейкі, падумаў апейка і вырашыў сам ва ўсім разабрацца. А для Ганны ўсё лета было напоўнена тугой па дачцэ. Горад доўга не адпускала яе. У адзін восеньскі дзень яна накіравалася ў лес, хацела пабыць адна. Яна ішла якось не, потым спынілася ля рабіны, апусцілася на халодную траву і падумала, няўжо так і пройдзе яе жыццё, як адзін доўгі-доўгі дзень, як адна бясконцая ноч. І з таго моманту ў Ганны з'явілася ідэя фікс, яна цвёрда вырашыла пабачыцца з Васілём. І вось аднойчы Ганна дапамагала бацьку з мачахай капаць бульбу. Убачыла, як у полі з'явіўся Васіль. Затым яна дачакалася, калі Васіль застанецца адзін, і падышла да яго. Яна сама першая прапанавала яму сустрэцца. І з таго часу пачаліся іх спатканні, пра якія хутка даведаліся ўсе ў куранях. А затым Яўхім пачаў ашалела біць жонку-блудніцу, і Ганна вырашыла кінуць усё, пайсці хоць куды з дому Глушакоў. Яна паклікала за сабой Васіля і цяпер чакала, якім будзе яго рашэнне. Далей у рамане апісваецца, як праходзіла чыстка членаў партыі. Кампрамат з'явіўся і на апейку. Яму ўспомнілі пра брата і пра тых, за каго ён заступаўся. А гэта настаўнік, афіцэр царскай арміі і сын кулака Сцяпан Глушак. Усе ж яны ворагі, а хто заступаецца за ворагаў і сам выклікае падазрэнне. Прафсаюзны актывіст з Мінска Галенчык патрабаваў выключыць апейку з партыі. Але супраць такога рашэння выступіў аўтарытэтны камуніст, член ЦК партыі Беларусі па прозвішчы Белы. Гэтым разам небяспека для апейкі нібы мінавала. А Васіль ніяк не мог прыняць рашэнне. Яго сэрца было з Ганнай, але ўзяць і кінуць усё было не так проста. Ён абсалютна не адчуваў сваёй віны перад маняй і не шкадаваў яе, а вось перад дзедам было няёмка. Дзед Дзяніс усім сваім выглядам паказваў, што не даспадобы яму учынак унука. Непакоіла Васіля таксама і тое, што маці перажывала. Яна доўга маўчала, а потым сказала сыну, што позна ўжо. А Васіль хацеў быць з Ганнай, ён пастаянна думаў пра яе, успамінаў іх спатканні, але зрабіць рашучы крок ён так не адважваўся. І шмат што яго трымала: і хата, і гаспадарка, і сын, і зямля. І, як аказалася, галоўнае, што яго трымала, гэта і была зямля, яго сіла і надзея. І неяк раптам прыйшло разуменне, што ніколі ён не кіне гэтае поле, якім і не нацешыўся яшчэ. Ганна дарма спадзявалася, і яна ўсё зразумела, як толькі ўбачыла Васіля. А здарылася гэта ў Пракопавай хаце, куды прывезлі неяк паказваць куранёўцам кіно. Там сабралася літаральна ўся вёска, каб паглядзець на гэтае дзіва. Ганна прыйшла разам са Сцяпанам, які, дарэчы, нядоўга прабыў у камуне. Яго ўзялі туды, але так жа хутка адтуль і выключылі як сына кулака. Васіль увайшоў у хату разам з маняй. Вочы Ганны і Васіля сустрэліся, і Ганна ўсё зразумела. Яна заўважыла, як занепакоіўся Васіль, убачыўшы яе, і адвярнуўся. Тым часам апейка накіраваўся па працоўных пытаннях у Мінск, і ў цягніку ён разгаварыўся з падарожнымі. Сярод іх было шмат сялян, якія выязджалі з роднага краю ў пошуках лепшай долі, некаторыя ўцякалі ад калгасаў. І калі апейка паспрабаваў даведацца ў аднаго з сялян, чаго гэта ён у калгасе не захацеў застацца, то пачуў у адказ: там коні дохнуць, сеяць няма чым, а работнікі такія, што ў полі дрэмлюць, некаторыя працуюць так для выгляду толькі.
Затым апейка, прыехаўшы ў Мінск, пайшоў да Алеся Маёвага, і хлопец яму расказаў, за што яго выключылі з універсітэта, з камсамола. Аказалася, што ён заступіўся за пісьменніка Цішку Гартнага, і у выніку услед за Гартным Алеся Маёвага таксама назвалі нацдэмам. Алесь абурыўся, што цяпер так лёгка людзям навешваюць усялякія ярлыкі, таму, хто назаве нацдэмам, прыслужнікам фашыстаў, нічога і не будзе, а таму, хто захоча заступіцца за невінаватага, так дадуць, што мала не пакажацца. Затым апейка накіраваўся да Белага, і той паабяцаў зрабіць усё магчымае, каб неяк выбавіць Алеся Маёвага з бяды. А ў Куранях зноў прыступілі да перадзелу зямлі. Міканор усё ж такі дабіўся, каб лепшую зямлю аддалі калгасу. Для Васіля гэта азначала, што ён траціць тую палоску каля цагельні, дзеля якой ён фактычна і адступіўся ад Ганны. Ён і так адчуваў сябе вінаватым перад ёй, вінаватым у тым, што пакінуў яе адну ў бядзе. Усё і так было цяжкім, складаным, невырашальным, такім заблытаным здавалася жыццё Васілю, а тут яшчэ адна бяда, зямлю адбіраюць. І пазней Васіль паспрабаваў абараніць сваю палоску зямлі і нават шчапіўся з Міканорам, але не дапамагло. А Яўхім вырашыў сустрэцца з Зубрычам. Мабыць, ён параіць, як паводзіць сябе ў новых умовах. Дамаўляцца аб сустрэчы трэба было праз аднаго чалавека. І калі яны нарэшце спаткаліся, Зубрыч сказаў Яўхіму, што і сапраўды жыць цяпер стала не весела, але будзе яшчэ горш. Партыя толькі пачала сваё наступленне, і яна не спыніцца. Дык што ж рабіць, запытаўся ў яго Яўхім. І Зубрыч няўпэўнена адказаў, што неабходна пераводзіць усю маёмасць у грошы, але наўрад ці атрымаецца гэта цяпер зрабіць. І цалкам верагодна, што ў хуткім часе уся маёмасць пойдзе на карысць калгасаў. Але разам з тым Зубрыч быў упэўнены, што чым больш бальшавікі будуць ціснуць, тым болей яны будуць слабець. І ён заклікаў Яўхіма уздымаць паніку у сваім асяроддзі, збіраць незадаволеных у групкі, каб потым можна было ў належны момант іх павесці за сабой. Але Яўхім не слухаў Зубрыча. Ён зразумеў галоўнае, што ўсё вельмі дрэнна і спадзявацца няма на каго. Развітаўшыся з Яўхімам, Зубрыч думаў пра тое, што ўсе прыхаваныя яго эсэраўскія грахі могуць хутка выйсці на паверхню, і тады ён, Зубрыч, апынецца перад бальшавіцкімі вінтоўкамі. І яшчэ аказалася, што гэта Зубрыч збіраў кампрамат на апейку, які уяўляў для яго небяспеку, і таму Зубрыч, канешне ж, марыў убачыць апейку растаптаным. А ў Хуні памерла маці. Яна доўга хварэла пасля таго, як апнулася ў сцюдзёнай вадзе на балоце, застудзілася і потым надоўга злягла. Дагэтуль Хадоцька некалькі разоў была ў Хоневай хаце, і дзяўчына вельмі падабалася яго маці. І цяпер усе клопаты, звязаныя з пахаваннем, узяла на сябе Сарока, і Хадоцька ёй дапамагала. Дзяўчына таксама песціла і супакойвала братоў і сястрычак Хоні, якіх той меў нямала. А потым на могілках Хадоцька падышла да Ганны, калі тая стаяла ля магілы сваёй дачушкі. Хадоцька абняла Ганну і заплакала. Сяброўкі прымірыліся. Калі усе разам вярталіся з могілак дадому, Ганна, звяртаючыся да Хоні і Хадоцькі, сказала: «Ажаніліся б вы, добрая пара будзе». І пазней Хоні ў чарговы раз зрабіў прапанову рукі і сэрца Хадоцьцы, і тая нарэшце дала станоўчы адказ. Аднак пры гэтым Хадоцька паставіла перад Хонем дзве умовы. Па-першае, яны павінны браць шлюб абавязкова ў царкве, а па-другое, Хоня павінен будзе выпісацца з калгаса. І спачатку Хоня паспрабаваў патлумачыць, што гэта немагчыма, але потым ён пагадзіўся на ўсе умовы. Міканор не зразумеў Хоню і прыгразіў, што вытурыць яго з камсамолу. А Ганна, шукаючы паратунку, успомніла пра Параску, тую самую дзяўчыну, з якой яна выпадкова пазнаёмілася на кірмашы яшчэ перад сваім вяселлем. Цяпер Параска працавала настаўніцай у Глінішах. Пра гэта Ганна даведалася ад Міканора. І вось Ганна ўжо сустрэлася з Параскай, пагаварыла і падзялілася з ёй сваёй бядой. І маладая настаўніца прапанавала Ганне прытулак і працу пры школе. Калі Ганна пакідала дом глушакоў, дарогу ёй перагарадзіў Яўхім, але тут за Ганну сякеру ў руках заступіўся Сцяпан. Потым Ганну ўсё ж такі знайшоў Яўхім і папярэдзіў яе: «Без мяне табе не жыць».
Праз некаторы час Хоня разам з вясёлай кампаніяй пад'ехаў да хадошчынай хаты і разам яны накіраваліся ў царкву браць шлюб. Хадоська трымалася спакойна і стрымана, а Хоня рагатаў і галёкаў так, што здалёк было чуваць, як ён радуецца сваёй долі. На гэтым завяршаецца другі раман з цыкла «Мельжа палеская хроніка». Калі відэо было карысным, ставце падабайкі, пакідайце каментарыі і падпісвайцеся на канал.